Чырвоны крыж – арганізацыя, якая існуе на добраахвотнае ахвяраванне, аб'ядноўвае людзей неабыякавых да чужой праблемы. У адзіны дзень інфармавання на набярэжнай імя Францыска Скарыны можна было даведацца пра асноўныя накірункі дзейнасці арганізацыі, а таксама пра тое, як стаць валанцёрам і на што ідуць добраахвотныя ўзносы. Вялікую цікавасць у гасцей мерапрыемства выклікаў майстар-клас па аказанні першай медыцынскай дапамогі. Мы в этом году делаем ставку на единые европейские игры. Волонтеры у нас все обучены, они все прошли международные курсы по первой помощи, они все имеют международные сертификаты, то есть наши волонтеры, в принципе, могут участвовать в любой чрезвычайной ситуации, в любой точке мира. На пляцоўцы здаровага ладу жыцця можна было даведацца пра артэрыяльны ціск і індэкс масы цела, атрымаць неабходныя кансультацыі. Асаблівы настрой стваралі вясёлыя аніматары, спецыялісты па тэрапіі смехам і маладыя стылісты, якія запляталі прыгожыя косы усім жадаючым. Мы занимаемся больничной клоунадой, и это мини-проект Красного Креста. Мы ходим к детям, которые находятся сейчас в больнице, на стационаре, и развлекаем их, играем с ними. Наш Брестский государственный колледж сферы обслуживания очень активно сотрудничает с Красным Крестом. Мы систематически ездим в реабилитационный центр «Тонус», там стрижем детей-инвалидов, ездили в дом ветеранов, тоже оказываем парикмахерские услуги. Каждый человек может так помогать. Прийти, помочь. Что сложного? На сённяшні дзень адным з прыярытэтных накірункаў дзейнасці Чырвонага крыжа з'яўляецца супрадзеянне гандлю людзьмі. Любы жадаючы можа атрымаць неабходную кансультацыю, каб не стаць ахвярай злачынцаў. Функционирует с 2005 года информационно-консультативный центр «Руки помощи». Он открыт при финансовой поддержке Международной организации по миграции, представительства в Республике Беларусь. Мы проводим превентивную деятельность, консультируем по безопасному выезду и пребыванию за границей. Также мы оказываем реинтеграционную помощь потерпевшим от торговли людьми. Месячнік Чырвонага крыжа ў краіне працягнецца да 1 чэрвеня. Атрымаць інфармацыю і звярнуцца па дапамогу ў арганізацыі таварыства можна ў любы дзень года.